Добрый вечер, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. В эфире передача «Пражский акцент». З вами я и мой коллега Сергей Навумчик. Сергей, привитание. Добрый вечер. Добрый вечер. Тема нашей гутарки – Лукашенко атакуе Бабарыку. Сегодня Александр Лукашенко комментовал справу Белгазпромбанку, якая была распачатая учора. Я нагадаю, там адбыліся ператрусы. Як сёння паведаміў Лукашенко, 15 чалавек персоналу банку затрыманыя. Ну і сёння Лукашенко абрынуўся персанальна на былога кіраўніка гэтага банку, на свайго канкурента на выбарах Віктора Бабарыку. Ужываліся выразы нягоднік, рыльца ў пушку, адна шайка лейка і гэтак далей. Да таго ж сёння, дарэчы, кіраўнік дзяржкантролю новапрызначаны заявіў такую фармулёўку, што у яго ведомства ёсць доказы датычнасці Бабарыкі, Віктора Бабарыкі да злачынстваў. Ну, мне цяжка сказаць, у якой ступені, я не юрыст, у якой ступені гэта адпавядае правілам, тому што, па ідэі, датычнасць да злачынства вызначае суд, а да яго яшчэ далёка, тым не менш, вот такая заява прыгучала. У сваю чаргу, сам Віктор Бабарыка сёння, выступаючы ў сваім чарговым звароце дыалогу са слухачамі в YouTube-канале, он пракаментаваў гэтае абвінавачванне. І, дарэчы, ён звярнуў увагу на одну фразу, якая ў Лукашэнкі прагучала. Лукашенко сказал: «Хочу, чтобы он трапил на выборы». Вот это, на первый погляд, довольно дивно. Так здавалося, что раз злодей, раз негодник, раз то, все, пятое, десятое, ну так а чему его не посадить? Покуль у его ніякой недотыкальности нема, он никто, он претендент. Чему, як ты думаешь? Могут быть разные версии. Ну, найбольш першая, якая прыходзіць адразу ў галаву, гэта тое, пра гэта, між іншым, сказаў сам Лукашенко, працягнуўшы вось тую фразу, якую ты прывёў, што і хай раскажа народу, маўляў, як ён там скрадаў, ці што ён там рабіў. Ну, маецца на ўвазе, што калі, скажем, Бабарыка ўжо будзе паўнавартасным, зарэгістраваным ЦВК в якасці кандыдата ў прэзідэнты, дык яго можна будзе атакаваць вось з пазіцыі нібыта датычнасці да нейкіх банкаўскіх аперацый. І тут можна уявіць, што праваахоўныя органы разгарнуцца ў поўную сваю сілу, выкладуць усё, што можна будзе там накапаць. Я думаю, што... І што нельга. І што не, безумоўна, таму што ты абсолютно правильно сказаў, што вызначыць ступень віны, ці ввогуле, так сказать, чалавек вінаваты, ці там арганізацыя, можа толькі суды, больш нішто. Конечно, вот такія выказванні, які Александр Григорьевич сабе дазваляе, падаецца, што ну, яны супярэчаць звычайна прынятым нормам. Скажем, цяжка сабе ўявіць, каб прэзідэнт Чэхіі ці прэзідэнт Польшчы нешта такое казалі, пакуль толькі распачатае следства. Зрэшты, ёсць нават паняцце тайны следства. Ну, у якой ступені гэта можа рабіць кіраўнік следчага камітэта, вызначае, напэўна, ён. Тут я просто не ведаю... Там нават не следчы камітэт, а кантроль. Кантроль, так. Але у любым разе, тады тым больш, калі, скажем, следчы камітэт, гэта камітэт, які вядзе працэсуальнае следства ў межах працэсуальнага кодекса, а камітэт, вось гэта камітэт дзяржкантроля, ну, нейкая структура даволі цьмяная. Яна, во всякім разе, не валодае тымі функцыямі, якія валодае прокуратура ці Міністэрства ўнутраных спраў по Конституції. Тому, конечно, дзіўна гучаць такія заявы, але мы з тобой іх разглядаем у палітычнай плоскасці. У палітычнай плоскасці, безумоўна, гэта такі наступ, пераслед свайго палітычнага канкурента. Ну і, напэўна, все ж таки Александр Григорьевич спадзяецца, што вось гэтымі матэрыяламі, якія дасць камітэт кантролю, відаць, і следчы камітэт, хто там яшчэ, ён максімальна панізіць ягоны рэйтынг,
значыць, я маю на ўвазе Бабарыкі, і тым больш элегантнай будзе выглядаць ягоная перамога 9 жніўня. Перамога Лукашэнкі, маю на Ну, ўвазе. я вот с тобой таксама згодны, что, в принципе, вот многие люди выказывали меркаванне, что як бы Лукашенко выбере ввогуле самый тупой и простой вариант. Это дать загад Лидии Михайловне и по-любому, по любой нагоде, так сказать, там не зарегистрировать. І магчыма перед этим нават і вот пасадзіць. Але так выглядае, што ў яго нейкія вот такія, ну як бы я не ведаю, як это назваць, там альфа-самца, там інстынкты, што вот так выглядае, што вот учорашні этот арышт у банку і цяперашнія яго заявы, это все ж таки в широком сенсе пиар. То есть это спроба дискредитовать конкурента, но не просто его вот одразу знищить, просто вот его нема. То есть Лукашенко гуляет такую гульню, что мы его дискредитуем, мы его позбавим як бы реальной подтримки, а потом уже як бы, когда мы ему напишем там какие-нибудь 23%, як бы, ну это будет в певном сенсе отповедать тым настроем, якія ёсць у грамадстве. Вот у мяне такое адчуванне, што это так. Магчыма, у Лукашэнкі як бы такое дрэва варыянту. Калі высветліцца, што это не спрацуе, калі высветліцца, што Бабарыка патлумачыць, калі як бы тыя доказы сапраўдныя ці ў двукосе рассыплюцца, то тады магчымы і іншыя спосабы. Але вот мне здаецца, што зараз по вялікім рахунку это вельмі брудны, вельмі подлы, но это все ж таки пиар, это не просто знішчэнне. Ты згодны ці не? Так, калі гаварыць пра саму гэтую кампанію, якую называюць выбарамі, хоць зноў жа мы разумеем, што ні пра якія выбары, так як яны прыняты ў дэмакратычных правовых дзяржавах, тут гаварыць не даводзіцца з самых розных прычынаў. Дык, ну, ты выказаў сваё гэтае адчуванне, я выкажу сваё адчуванне, маё інтуітыўнае, падкрэсліваю, адчуванне, тое, што зарэгістраваныя будуць усе. Вось калісьці на выбарах 10-го года было зарэгістравана 9 ці 8 кандыдатаў, так? Вот зараз колькі іх там ёсць, вот все яны, там 15... 14, так. Вот ну, плюс Лукашенко. Ну так, натуральна. Зарэгістраваныя будуць усе. І гэта дае, ну, пэўныя бонусы для Александра Лукашенко, таму што размываецца вось поле нават не канкурэнтаў яго, а размываюцца галасы тых, хто гаворыць, абы хіба хто б не быў, абы толькі не Лукашенко, яны павінны будуць выбіраць, скажем, там паміж Бабарыкам, Цыпкалам, значыць, там хтосьці будзе выбіраць паміж Канапацкай яшчэ некім, так сказаць, то бок это і ў такой сітуацыі нейкія явныя ягоныя, скажем, ну, да прыкладу, ён, скажем, зараз успрымае Бабарыку як суперніка нумар 1, допустим, так? І можа здарыцца так, што супернік нумар 1 атрымае, я маю на ўвазе не рэальна за яго прагаласуюць, а тая лічба, якую назаве спадарня Ермошына, ён, скажем, акажецца на 6-м месцы. Пасля якога-небудзь там, ну, пасля вот этой жанчыны, якая там узначальвае гэту асацыяцыю перавозчыкаў, і, скажем, пасля Канапацкай, і пасля яшчэ кагосьці. Якая, дарэчы, хутчэй за ўсё будзе мачыць Бабарыку падчас выбарчай кампаніі. Ну так. І гэта яшчэ будзе яшчэ адзін удар па ім, як па Бабарыку, як па нейкім такім, ну, патэнцыйным пасля выбарах, скажем, там лідару апазіцыі ці лідару грамадзянскай супольнасці. Ну, паглядзіце, 6-7 месца. Боже мой, да, скажем, там это Караткевич набрала там больш у 3 разы. Пра што і на пэўную частку аўдыторыі, магчыма, гэта спрацуе. А магчыма, это і не паўплывае, бо, ну, ўсё ж такі вот гэтыя метады, якія ты назваў бруднымі, гэтай так званай выбарчай кампаніі, яны людзям даволі відавочныя. І тут ужо ідзе ў адкрытую гульня. Мне цяжка ўявіць, што можна кагосьці зараз так моцна падмануць, тым больш, што як вот гэта не дзіўна, і ў гэтым можа быць самае вялікае адрозненне, адно адрозненне ад 94-го года, калі сам Александр Григорьевич абіраўся першы раз,
не спрацоўвае вот гэты лозунг жирного буржуя, пузатого буржуя, богатого. Вот он не спрацоўваў. Вот тады он спрацоўваў, скажем, калі Лукашенко говорил там на депутату оппозиции, что вот про меня он говорил, у него иномарка, эта иномарка каштавала 500 марок. Але, 500 марок, ага, так у яго иномарка. Зараз Бабарыка открыто вот в сегодняшнем гэтым стриме говорит, да, я богатый человек, так сказать, ясно, что яго, я думаю, не один десяток миллионов долларов, и это нормально для кіраўніка банка цягам 20 гадоў. Ведаеш, Юра, у Чехии, я сам был здзіўлены, у Чехии штосьці 18 тысяч миллионеров не в чешских кронах, а в евро. У Америцы миллионеров каля миллиона человек. Вот каждый 300-й – это миллионер. Это, ну, зусім уже іншыя грошы, чым у часы, калі, так сказать, хто там, Михалков писал про мистера Твистера, так? Девальваваліся грошы, але справа нават не в гэтым. Людзям ужо, сапраўды, настолькі надоело жыць у жабрацтве, што яны готовы аддаць галасы некаму абсолютно заможнаму человеку, можа нават заплюшчыўшы вочы на неяк, як он там гэты свой першы ці другі мільён зарабіў, абы стала жыць не ў такім жабрацтве, як, ну, сёння вот яны вымушаны жыць. Ну, Сергей, тут есть, конечно, такая вот, на мой погляд, еще как бы магчимость, вариант, бо про это Бабарыка вчора казаў на пресс-конференции, что фактично как бы люди взяты в заклад, закладники. Его сябры, и он, как он сегодня распавёў, что да, и он им давал гроши. То есть, в принципе, схему его крышечку поломали, конечно, раскрыли, потому что он распавёў, як он им отдал какие-то гроши, их нашли, их ломанули или примусили отдать эти гроши. Вот. И я думаю, что на него далей будут тиснуть праз іх, ему распавядать будут, что, видите, вам-то мы ничего не зробим, а вот им, знаете, будет. И в этом сенсе с морального пункту гледжання у него, конечно, вельмі цяжкое становішча. Вот, я думаю, и я не ведаю, наўрад ці, конечно, он здымецца, но тут справа ў тым, что калі он здымецца, он по сутнасці іх не надта уратуе, а себя тым больше. Но я думаю, что такая спокуса, и он как бы на это намекал учора, что мне тяжко, за себя так хрен с ним, я, ладно, а вот за сяброў это тяжко. Юра, калі ты памятаеш, у адным з наших праскіх акцентаў папярэднім, ну, неважно, я казаў, что вот у меня ўзнікае такое адчуванне, что Віктор Бабарыка не усведамляе, на якое поле ён уступіў. Я маю на ўвазе палітыку. Что гэта ўжо наколькі не сентыментальная рэч бізнес, там, ну, калісьці там ввогуле, так сказать, стралялі адзін аднаго і гэтак далей. Банкаўская сфера, конечно, ну, больш імпазантна выглядае, але таксама жорсткая, але гэта ні ў якае параўнанне не ідзе з тымі метадамі, якія ўжываюцца, калі ідзе барацьба за ўладу. Барацьба за ўладу гэта і ёсць, так сказать, палітыка. І гэтыя метады яны ўжо выпрацавалі. Это нават, ну, мы можам прыгадаць там Сталіна, гэтыя працэсы, калі на наркамаў, на маршалаў, значыць, дзейнічалі праз іх дзяцей, калі там Тухачэўскаму ці камусьці просто абяцалі згвалціць у яго на вачах там яго дачку, ці, значыць, там вывесці на мароз там бацьку з маці, абы, так сказаць, ну, і людзі просто падпісывалі тое, што ад іх патрабавалі. Але гэта метады не Иосиф Виссарионович Сталин придумаў, і не Ежов, і нехта іншы. Гэта і 100, і 200, і 300 гадоў назад ужывалася вот якраз таки у сферы палітыцы. Ці ўжываліся такія метады у камерцыйных, ну так, у часы, так сказать, Великой депрессии и пост у США. И у лихие 90-е, правда, не в Беларуси, але в России сплошь и рядом. Ну так. Там прасам раскалённы прас ставили там на животах и так далее. Можно фильмы поглядеть, почитать. Але ўжо, ну, 20 годзе бізнес жыве па іншых законах, банкаўская сфера жыве па іншых законах. Я думаю, что, конечно, Віктор Бабарыка, як абсолютно адекватны, нормальны чалавек, значит, інтэлігентны чалавек, які, падкрэсліваю, зрабіў вельмі шмат для беларускай культуры, у тым ліку, просто вяртанне кнігі Скарыны, вяртанне Шагала,
набыццё Шагала, значыць, Суціна і іншых, толькі гэта чаго вартае. Ён просто, я думаю, што просто не мог сабе ўявіць, вось да чаго гэта можа дайсці. У мяне такое было пэўны час таксама. Вот все мои, так сказать, наіўныя, ну, хаця іх уже мало заставалася, але все мои такія погляды, што ёсць нейкая мяжа, былі развеяны ў ноч з 11 на 12 красавіка 95 года, калі нас, депутатаў БНФ в Верховном Совете, сбили команда Альфа и спецназовцы. Это были недотыкальные депутаты по Конституции, по всем им было на это наплевать. Ну, тому, хто був версі, наплевать. Тому тут, безумовно, у яго будзе вельмі цяжкі выбор, и я думаю, что не один выбор. У яго вельмі цяжкая ситуация. Сергей, я бы сказал так, что, ведаешь, я думаю, что ты часткова маешь рацию. Ну, вот, магчыма, в адносінах, скажем, да его сяброў, ён наўрад ці думаў, што да іх прыйдуць. Але вот наш коллега Дмитрий Гурневич слушно учора написал про тое, что у яго разлік на вот такой спокойный тон, на як бы презумпцию пристойности ввогуле гэтай системы, потому что он различивае не только и нават не столькі на оппозиционный электорат, он различивае на мейнстрим беларускага грамадства. Ён разумее, што калі ён будзе гаварыць як Мікола Статкевич, ну пры ўсёй маёй павазе да яго, то ён будзе сидзець в электаральным гетта. Вот его там падтрымаюць, ну я не ведаю, 5-10%, а ён хоча большага. І таму ён, ну, часткова это адно з тлумачэнняў, чаму ён вот так вытрымліваецца, чаму ён не лае Лукашенко. Чему он не называе его диктатором, не кажа, что это там репрессии и так далее. Это кроме всего іншага разлік. А напрыканцы я хотел бы вот с тобой так само обмерковать одну тему, она вельмі натуральная. Это Чайбанк. А банк Газпрома и Газпромбанка российского. И учора гэтыя институции так вельмі аккуратно выразили, ну, свое, я скажем так, незадовольнение тем, что отбывается. Они могли сказать, что, ну, это правоохранные органы разберутся. Они сказали крышечку больше, чем вот такое просто холодное, что, до речі, сегодня сказал посол российский прикладно. Хотя посол так само цікаво сказал, что хай скажут правоохранные органы, а не просто вокруг этого риторика. Ну, вокруг этого риторика гучить з уст только одного человека. Вот. Так что это так само такой, как бы, такая пичка. Не вельмі моцная, але тое, што это не падабаецца. Ну і плюс к тому тое, што адбываецца з банкам. На месца, якое займаў Бабарыка, як бы запрасілі спадарню Ермакову, вельмі блізкую да Александра Лукашэнкі, калі свой час яна і Нацбанкам кіравала. Ну и это фактично означает как бы взятье этого замежного банка, как сам Лукашенко сказал, под контроль белорусским боком. Хтосьці может сказать, что это добро, вот суверенитет проявляется. Кто-то, что кепска. Ну вот, например, Антон Матолько написал у себя в, здаецца, Твиттере, что фактично отхилено от своих обовязков все наместники кіраўніка банка, то есть, ну, фактично, вот будет спадарэнне Ермакова. Так сказать, фактично Лукашенко. Вот российский фактор, он ввогуле на это как-то уплывае? Ввогуле то, что Лукашенко не посадил, просто банально не посадил Бабарыку, а нават хоча его бачыць на выборах, это не вынік того, что с позиции России. Так, зусім магчыма, і не сакрэт, што выказваюцца версіі, і не сёння, і раней выказваліся версіі, што ўсё ж такі, ну, Бабарыка як прэтэндэнт на вось гэтую гульню ў прэзідэнцкіх выбарах мае пэўную падтрымку ў Маскве, я маю на ўвазе не ў банкаўскай сферы, а ў Крамлі. Ну, у якой ступені, цяжка сказаць, такога кшталту дамовы адбываюцца не публічна. Калі прыняць гэтую версію за рабочую версію, тады, ну, можна углядзець і пэўную логіку крыху, правда, іншую, чым тая, пра якую мы з табой разважалі, і ў паводзінах Александра Григорьевича, вось тое, што ты зараз сказаў, што так, не проста пасадзіць это вельмі проста,
каго толькі ў Беларусі не сажалі, і былых прэм'ераў сажалі, і гэтак Ну, далей. дарэчы, сажалі нават спадара Баумгертнера, кіраўніка, так што і расійскага чыноўніка сажалі. Безумоўна, абсалютна, так сказать, ніякіх праблем з гэтым бы не ўзнікла. Значит, і сажалі вось гэтага адваката амерыканскага колькі гадоў назад, нягледзячы там на пратэсты дзярждэпартамента і гэтак далей, сидзеў ён доўга. Тут, безумоўна, што можа быць пэўная такая гульня з Крамлём, гульня з Масквой, у тым ліку, калі Бабарыка мае пэўную падтрымку, але гэта мы толькі можам выказваць свае версіі. Но справа в том, что есть и более простые версии, что не то, что российцы там просовывают Бабарыку, поставили на его, но этот человек с нами працаваў, ну вот так, с нами працаваў. Працаваў як бы на важной нашей функции. Ну вот то, что вы з ім абыходзіцеся як там со своими, вот, просто об него ноги вытираете, так вот вы так не робите. Я думаю, Юра, то, что ты кажешь, это істотна для банкаўскіх сфераў, для банкіраў, так, это я, безумоўна, яны яго успрымаюць як свайго, як, скажем, у свой час, прыгадай, калі пасадзілі Марыніча, якая была рэакцыя амбасадараў, не таму, што Марыніч там былы дэпутат, ці былы мэр Менску, а таму, што ён былы пасол. Это каставая, у добрым сэнсе слова, каставая салідарнасць, я думаю, тут мы яе бачым, ці будзем бачыць і ў дачыненні да Віктара Бабарыкі. Але вот калі ў яго няма сапраўды нейкіх дамоўленасцяў, так сказать, з Крамлём, я не думаю, што будзе нейкая моцная рэакцыя Крамля. Ну, боже мой, ці мала таго, хто з кім працаваў там з Крамлём, сажалі. Ну, Чыгера сажалі, ну, іншых сажалі, ну, Леонова, былога чынацка КПСС сажалі. Так сказать, шмат каго сажалі. Я маю на ўвазе пра Лукашэнку. І як не дзіўна, вот, як-то не парадаксальна, але толькі один раз, калі я памыляюся, ты мне паправіш, толькі один раз уплыў сапраўды з Крамля, прычым менавіта прэзідэнта, паўплываў на імгненнае вызваленне. Маю на ўвазе, калі ў 96 годзе Барыс Ельцын пазваніў Лукашэнку і папрасіў вызваліць, ну, ужо такіх самых яго Лукашэнкі апанентаў, гэта Юрася Хадыку і Вячеслава Сіўчыка. Тады Лукашенко іх, так сказаць, практычна адразу вызваліў. Была ситуация с Шараметом, але я в дадзеным выпадку кажу про тое, что, магчыма, это был и фактор. Многие лічаць это вот таким парадоксом, але высвятляется, что вот нейкі такі як бы тень з усходу, ну ён, магчыма, абараняе, магчыма, да пэўнай ступені абараняе, прынамсі, вот Віктара Бабарыку, потому что, ну, могло бы быть все значна прасцей. Сёння з вами былі ў пражскім акцэнце я і мой калега Сергей Навумчык, а затым, як будзе развівацца далей сітуацыя, сачыце на сайце Свабоды, свабода.орг. Да пабачэння. Всего доброго.